Вандроўку па гораскаму району арганізаваў магілёўскі дзіцячы фонд для выхаванцаў 24 дамоў сямейнага тыпу. Свята прымеркавалі да міжнароднага дня абароны дзяцей. 150 сірот і іх бацькоў выхаванцаў чакае разнастайная праграма. Фінансуе падарожжа магілёўскі абласны дзіцячы фонд за грошы, што былі сабраныя ў тым ліку падчас акцыі тэлевізійнага марафона «Сагрэем дзіцячыя сэрцы». Тры камфортабельных аўтобусы бяруць курс на горкі. Дзеці ў чаканні вясёлага і насычанага адпачынку, які іх бацькі выхавацелі. Магілёву, Октябрьский район отдела образования, мы единственная приемная семья, вернее, детский дом семейного типа, мы едем в горки. У нас детский фонд пригласил наших деток, вот наших туда, нам сказали, что будет у них хорошая насыщенная программа. Как я сегодня собиралась? Я встала. Потом начала собирать вещи, подбирать все вещи, какие можно взять. Красиво. Я приехала из Костяковича. И куда едешь? В горки. В горки. А что вам там пообещали показать? Кинотеатр. Что-то там еще. Ботанический сад. Экскурсия. Нас всегда организуют, но мы как бы наш детский дом, мы первый раз едем. Как много у вас детей? У нас 6. 6 детей. Мы из Костюкович. Вандроўка па знакамітых месцах Беларусі – традыцыйны падарунак дзецям-сіротам ад Магілёўскага абласнога дзіцячага фонду. 150 чалавек з 24 дамоў сямейнага тыпу атрымалі падарожжа дзякуючы шматлікім дабрачынным акцыям, у тым ліку і тэлевізійнаму марафону «Сагрэем дзіцячыя сэрцы». В рамках марафона мы собрали 498 миллионов белорусских рублей. Благодаря тому, наверное, что опять-таки интересным был этот марафон. Он начинался с телемарафона, что практически половину средств было собрано чуть ли не в один день благодаря вам. И, в общем-то, мы очень благодарны за ваше участие в этом. Часть средств были израсходованы на адресные помощи, помощь детям-инвалидам. И эти же средства позволяют нам сегодня вот организовать вот это путешествие. У праграме экскурсія па батанічнаму саду, наведванне 3D-кінатэатра, мемарыяльнага комплексу і музея савецка-польскай баявой садружнасці ў пасёлку Леніна. Таксама ў гарадскім парку ў горках іх чакае свята дзяцінства. Таццяна Сергійчык, Віталь Алексеенка, Навіны рэгіёну.